Канал Белсат вітае вас і запрашае на падсумаванне найбольш значнага на гэты час. З вами Александр Пуціла. Новае свята Дзень народнага адзінства, прызначанае Лукашэнкам, адзначаюць сёння толькі прыхільнікі дзейнага кіраўніка, але сам Лукашенко у гэты ідэалагічна важны для сябе святочны дзень не разам з народам. Ён сёння ў сонечным Душанбе. А тым часам чыноўнікі, добраахвотнікі і змушаныя да ўдзелу ў так званым свяце пад дажджом, на вятры і холадзе святкуюць. Толькі што святкуюць? Это день, по сути, сталинского преступления, которое было совершено против Польши. Это когда Советский Союз начал эту оккупацию, начал Вторую мировую войну. Это, я не знаю, каким надо быть безумцем, чтобы выбрать эту дату. Улады не лічаць сталінскія рэпрэсіі трагедыі, і гэта адна з прычынаў, чаму ў якасці святочнай абралі акурат дату нападу на Польшчу. У дзень так званага народнага адзінства ўлады заклікаюць людзей на масавыя імпрэзы. Гэта пры тым, што ў Беларусі бушуе 4-я хваля каронавірусу. Зафіксаваны рэкорд па колькасці захварэлых за апошнія сотні. Медыкі паведамляюць, што перапоўненыя сталічныя бальніцы, перапрафіляваныя пад ковідных пацыентаў. Людзей выпісваюць раней, чым трэба. Не хапае апаратаў штучнай вентыляцыі лёгкіх. Павялічыліся выклікі дактароў з паліклінік на дом да цяжка хворых коронавіруснай хваробай. Мы видим стойкое повышение заболеваемости с конца августа, с начала сентября. В том числе это заметно и по тяжелым пациентам, которых тоже выросло количество, в том числе и по количеству летальных исходов, что, к сожалению, печалит. В плане подготовки наше государство делает только одно – это готовит койко-места, то есть коечный фонд. У барысаўскай ЦРБ паводле галоўнага лекара Алены Лыскавец няма ніводнай свабоднай кіслароднай кропкі. У Слуцкім раёне захваральнасць за адзін толькі тыдзень павялічылася на 17%. Праз эпідэмію каронавіруса студэнтаў юрфаку БДУ распараджэннем дэкана пераводзяць на дыстанцыйнае навучанне. У адной з бальніцаў Берасцейшчыны класісе на лячэнне дазваляюць толькі з пацверджаным ковідам. Пры гэтым пакуль чалавек будзе чакаць некалькі дзён выніку тэсту, можа памерці. Такім чынам штучна заніжаецца статыстыка захваральнасці і смяротнасці ад каронавіруснай хваробы. Вобразна кажучы, салодкае жыццё беларусаў пад пагрозаю з крамаў узнікае цукар. Пра недахоп гэтага прадукту Белсату паведамляюць гледачы з розных гарадоў краіны. У Барысаве апошнім часам з паліцаў крамаў размятаюць усе прадукты, асабліва хутка знікае цукар. Я спыталася, калі ж ён з'явіцца, прадавачкі не ведаюць. У Менску праблемаў няма, учора набывала. Учора жонка шукала ў кастрычніцкім раёне Менску. Ледзь знайшла. У івацэйчах ва ўсіх крамах дастаткова цукру. І ў райспажыўтаварыства, і ў прыватных. У горадні ёсць Пушкін, крама не хадавая, але калі б быў дэфіцыт, бабулькі б усё разабралі. У Барысаве ва ўсім горадзе тыдзень, а мо і болей, няма цукру. У Віцебску цукар ёсць, але дасведчаныя беларусы скупляюць па 5-10 пачкаў. У Слуцку нідзе не магу знайсці жабінкаўскі цукар, а ён найлепшы, але слуцкі ў нас ёсць. Баранавічы, крама Марцін. Учора праблемаў не было, цукру хапала і можна было лёгка набыць. У Еўраопце таксама ёсць, у Дабраноме і капеечцы хапае. Сегодня закончилась последняя пачка сахара. Остался кусковой. Когда будет, неизвестно. На складах нет и не ожидается. Сёлета чакаецца антырэкорд у зборы цукровых буракоў. Праз гэта эксперты прадказваюць рост цэнаў на цукар. Таму прадаўцы зацягваюць пастаўкі, каб пасля таго, як улады падымуць кошт цукру, прадаць старыя запасы даражэй. Пачатак ацяпляльнага сезону ў Беларусі стартуе сёлета ў рэкордна раннія тэрміны. Але цёпла будзе не ўсім. З панядзелка пачнуць абаграваць толькі дзіцячыя садкі, школы і больніцы. Адпаведнае рашэнне прынялі сталічныя ўлады. Цяпло ў жылыя дамы пачнуць падаваць пазней, калі сярэднесодневая тэмпература не перавысіць 8 градусаў цяпла цягам 5 дзён. Пазней за ўсё батарэі пацяплеюць у грамадскіх і адміністрацыйных будынках, прамысловых ды іншых арганізацыях. Дата запуску ацяплення там вызначаецца па ўзгадненні з энергазабеспячальнай арганізацыяй. 4 гады калоніі столькі атрымаў YouTube-блогер Руслан Ліннік за нібыта абразу і паклёп. Сярод абражаных экс-старшыня КДБ Вакульчык, экс-міністр унутраных справаў Караеў, міністр абароны Хрэнін. Вырак вынес суддзя Юрый Машкетаў. На паседжанні палізняволены паведаміў пра псіхалагічны і фізічны ціск. Суддзя на гэта не звярнуў увагі.
Первый топ-блогер лучшего города Вадим Ермашук. Артыкулы абраза прэзідэнта і здзек з дзяржаўных сімвалаў фігуруюць і ў крымінальнай справе, якую сёння завялі на блогера Вадзіма Ермашука. Блогерцы Вольза Такарчук яшчэ на месяц працягнулі тэрмін зняволення. Яе трымаюць у жодзіне з траўня. Дома Вольгу чакаюць 2 непаўнагадовых дзяцей. Мы прапанавалі вам толькі першы блок навінаў. Інфармацыйны дзень на Белсаце працягнецца о 17:00. До сустрэчы.